Не засталіся без увагі ў дзень пажылога чалавека і ветэраны працы Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы. Не першы год запар былыя работнікі сферы аховы здароўя сустракаюць гэтае свята ў крузе сваіх калегаў і за кубкам гарбаты дзеляцца ўспамінамі сваёй доўгай і насычанай рабочай практыкі. Першы дзень кастрычніка адзначаны тым, што ва ўсім свеце спраўляецца свята пажылога чалавека. І пра тое, як душэўна правесці гэты дзень у крузе блізкіх па духу людзей, не па чутках ведаюць ветэраны Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы. Кожны год цяперашнія супрацоўнікі збіраюць за адным сталом сваіх старэйшых калег, каб выказаць словы падзякі за адчувальны ўклад у работу бальніцы. Па традыцыі слова віншавання ў пачатку вечара было прадастаўлена галоўнаму ўрачу Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы Сергею Новикову. Позвольте поздравить вас с этим праздником, пожелать вам крепчайшего здоровья, чтобы каждый год наш коллектив не уменьшался, а только прибавлялось в нем, чтобы вы всегда приходили к нам с хорошим настроением и знали, что мы вас всех очень любим, ждем вас всегда в любой день, не только в этот праздник. Всегда очень ценим и уважаем, потому что у кого, как не у вас, нам, молодым, поучиться, перенять ваш бесценный опыт, которого у вас очень много. Поэтому с праздником вас всех! Пускай сегодняшний день будет наполнен только положительными эмоциями. Таксама ў гэты дзень для ветэранаў аховы здароўя была падрыхтавана святочная праграма ад работнікаў раённага дома культуры, упрыгожваннем якой стало выступленне народнага хору ветэранаў «Мелодия». Мы считаем, что это очень такой хороший и значимый день, в который мы должны вспомнить о своих ветеранах. Очень важно уделять внимание людям, которые всю жизнь свою посвятили на поддержание здоровья другого человека. Поэтому, по крайней мере, хоть в этот праздник отдать им дань вежливости, благодарности, уважения.